гучыць дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь. Всім аматарам беларускага футбола 14-й тур Макслайн першай лігі працягваецца матчам у Баранавічах, дзе ў супрацьстаянні на стадыёне Лакаматыў сыдзецца мясцовы аднайменны футбольны клуб Баранавічы і футбольны клуб Астравец. Чакаем мы з вами цікавага супрацьстаяння каманд, якія падзяляюцца літаральна 8 пунктамі, таму будзем глядзець мы за цікавым матчам і чакаць прынцыповага цікавага супрацьстаяння. Распачнем гаворку, канешне, пра гэты матч мы ўжо хутка са складаў каманд, са складу судзейскай брыгады, але пакуль будзем глядзець за тым, як каманды будуць настройвацца на гульню. Маюць Баранавічы традыцыйную фотасесію невялічкую, ну а Астравец тым часам становіцца ў кола і на гэтую гульню настройваецца. Цікава будзе паглядзець за супрацьстаяннем каманд, якія ў апошнім сезоне кожная выйграла на сваім стадыёне. Вось такі факт з супрацьстаяння Баранавічаў і Астраўца. У мінулым годзе на гэтай арэне быў зафіксаваны лік 2-1. Максим Ткацкевич, Дмітрый Галуза галамі адзначыліся ў складзе Баранавічаў, Юрый Валавік забіў у складзе Астраўца. Але ёсць у нас тут перакрыжаванні і па кар'еры, і па многіх іншых паказчыках, і пра іх мы будзем размаўляць ужо па ходзе матча. Ну а пакуль чакаем яго пачатка, настройваюцца каманды і што Астравец, што Баранавічы расстаўляюцца па полі. Гаворку пачнем мы традыцыйна з судзейскай брыгады і скажам мы з вами, што яна ў нас сёння прадстаўляе горад Гродна. Дзяніс Васкабойны яе ўзначальвае, яго асістэнты Дзяніс Утоўка і Кірыл Някрэвіч, чацвёрты арбітр Дзяніс Кучук, горад Баранавічы, і інспектар сустрэчы Віталь Малюцін, горад Магілёў. Ну а мы будзем чакаць пачатку сустрэчы і не забудзем пазнаёміцца. 1,5 гадзіны гэтага матча з вами правядзе каментатар Беларускай федэрацыі футбола Іван Міцкевіч. Ну а тым часам рыхтуецца Астравец распачаць гульню з цэнтру поля, і насамрэч сёння у каманды ёсць падвойная матывацыя перамагчы не толькі з-за вынікаў у апошніх матчах, але і з-за таго, што трэба аднаму са сваіх кіраўнікоў зрабіць падарунак, бо старэйшы трэнер гэтай каманды Сергей Константинович Крот учора адзначаў свой дзень народзінаў. Ну і паглядзім, падорыць каманда яму 3 пункты ці толькі гальштук, вызначыцца праз 1,5 гадзіны. Распачалася наша гульня і будзем глядзець мы за яе ходам на вашых экранах на YouTube-канале АБФФ. Баранавіч у сваю атаку адразу пераходзіць, Александр Катляроў там вельмі актыўны з мячом на далёкім ад нас краі, але ж перагуляў яго Артём Трацяк. Футбаліст, які нячаста з'яўляецца у складзе зялёна-белых, і вось сёння менавіта яму, а не Мікіце Качуру даверыліся трэнеры
гэтай каманды. Хутенька прабяжымся мы па складах каманд, якія сёння з'явіліся на полі. Пачнем з гасцей, з футбольны клуб «Астравец», галоўны трэнер Юрый Каратай і наступны стартавы склад. Станіслав Болдыш, нумар 14, галкіпер. У полі яму дапамагаюць Артём Трацяк, нумар 3, капітан каманды нумар 4 Ягор Шашко. Под 8 нумаром сёння гуляе Александр Бакіноўскі, 9 Денис Хвастович, 11 Ясін Бара, 17 нумар Владислав Белашевич, 21 Максим Лотыш, 27 Иван Таукачу, 33 Матвей Соколовский, номер 44 Захар Кондратович. Ось такі склад у Астраўца. Ну а мы хутенька звяртаемся да склада баранавічаў і зазначым, што галоўны трэнер гэтай каманды Роман Кірэнкін. Даніл Пероў, галкіпер, першы нумар на яго цішотцы. У полі яму дапамагаюць Васіль Васіленка, які дзейнічае пад нумарам 3. Владислав Карпеня, нумар 4, Арсений Жуковский, нумар 5. З капітанскай павязкай сёння дзейнічае Ягор Лапун, нумар 8. Под 11 нумарам на поле сёння выйшаў Уладлена Нікеєў, 14 Ілля Кірко. Нумар 18 на цішотцы у Марата Лук'янова. Нас тым часам барацьба на фланзе і гучыць свісток Дзяніса Васкабойнага, які патрабуе такое пачуцце перагуляць стандарт, які баранавічы выкарыстоўвалі, каб распачаць гульню. Ну а мы далей гаворым пра склады. Дмітрый Некрашевич, нумар 19, Станіслав Атрашкевич, нумар 22 і Александр Катляроў, нумар 30. Вось такі склад сёння у Романа Кірэнкіна. Ну а мы, зазначыўшы ўсіх дзеючых асобаў, можам сачыць за футболам. Адразу здымаем пытанні гульцоў, якія на полі сёння адсутнічаюць. У баранавічаў вельмі сур'ёзныя страты. Гэта Марцін Арцюх, і ў яго 4 жоўтыя карткі, і ў Максіма Шаўчэнкі ў апошнім матчы была картка чырвоная. Што тычыцца Астраўца, то няма сёння у заяўцы каманды Міхася Піліпенка, атрымаў паўабаронца 4-ю жоўтую картку апошнім матчам, і адсутнічае сёння у заяўцы каманды Владислав Яцкевич, як галоўны бамбардзір, але ж па такой, вы скажем, інсайдерскай інфармацыі нападаючы знаходзіцца на праглядзе ў іншым клубе і пакуль што не знаходзіцца ў стане сваёй каманды. Ну а пакуль у нас баранавічы рыхтуюцца ўвесці мяч з-па-за межаў поля, гэта аут на карысць гаспадароў поля. Ну і будзем глядзець за тым, як яны будуць карыстацца гэтай магчымасцю. Самая наведвальная каманда сёння ў нас прымае гэты матч, апошні ў гульнявым дні. І, ў прынцыпе, да пачатку матча распачало бачыцца, чаму менавіта баранавічы настолькі много людзей збіраюць. Вось ідзе ў нас з вами ўжо 5-я хвіліна, але людзі ўсё падцягваюцца і падцягваюцца з боку галоўнага ўвахода на арэну. Ну а тым часам баранавіцкія футбалісты ў сваёй атацы спрабаваў там Васіль Васіленка па краі прарвацца да варот Станіслава Болдыша, але ж не атрымалася ў яго гэта зрабіць. Забраў мяч у рукі галкіпер і адразу распачаў гульню праз Артёма Трацяка. Зноў жа Болдыш з мячом, нікуды не спяшаецца, знаходзіць зноў перадачай таго ж 3-го нумара, той на Таукачова наперад, Кондратович, і збівае яго з ног Арсеній Жуковскі, але адразу ён жа мяч і страчвае. Іван Таукачоў выйграе барацьбу, але занадта моцная перадача на Владислава Белашевича атрымліваецца і сыходзіць мяч па-за межы поля. Вось у кантэксце гэтай барацьбы насамрэч цікава размаўляць пра персону Арсенія Віталійовича Жуковскага, сына нашага славутага трэнера, якога добра памятаюць і заўзятары Баты, і аматары Іслачы, які зараз працуе у Казахстане, вярнуўся ў Атырау. Але ж што тычыцца персоны Арсенія Жуковскага, то апошнім сезонам
па арэндным пагадненні з усё той жа Іслачы гуляў гэты хлопец у Астраўцы і стаў так званым суперсабам, футбалістам, які вырашаў неаднаразова вынік гульні, выходзячы на апошнія хвіліны. Але ж пасля сканчэння сезону Арсеній Жукоўскі з Астраўца сышоў і насамрэч сышоў не вельмі прыгожа, сказаўшы ў інтэрв'ю, што не самы лепшы адрэзак кар'еры там правёў, і вось зараз з'яўляецца ён футбалістам Баранавічаў. Што тычыцца яго выступаў, то за 10 матчаў Макслайн першай лігі, у якіх Арсеній прыняў удзел, у яго 139 хвілін, 1 гол і 1 жоўтая картка. Адзначыўся ён і тым, і іншым у матчы з Оршай. Ну а нас тым часам яшчэ адна атака Баранавічаў разгортваецца, спрабуюць такое пачуццё гаспадары зрабіць стаўку на хуткі гол. Але ж трымаецца структурна Астравец і не дазваляе вось зараз Баранавічам сваю атаку разгарнуць. На Трэцяка перадача ідзе, і той адразу кідае Дзяніса Хвастовіча ў контратаку, але ж не паспявае той да занадта хуткага мяча. Узмацняецца у нас вецер над стадыёнам Лакаматыву, і пэўныя складанасці ён футбалістам можа выклікаць у гэтым матчы. Вось перадача ў штрафную, але ж не праходзіць. Не праходзіць яна. Уключаўся ў гэтую атаку Владлен Аникеев, чалавек, які сёння будзе галоўнай атакуючай адзінкай свайго клуба. 5 галоў у 11 матчах Макслайн першай лігі у гэтага футбаліста. І апошнім разам ён адзначаўся дублем у вароты Гомеля-2. І прычым, калі сачыць за статыстыкай, вось беручы яе з матча з Юнікс Лабс, калі зноў жа двойчы забіў Аникеев, ён толькі дублем і страляе. Но дагэтуль быў яго толькі адзін мяч у вароты БТ-2, але ж вось раскрыўся ўсё ж такі Владлен Аникеев і пачаў ярка, яскрава сябе праяўляць. Астравец правёў сваю атаку, там Іван Таўкачоў спрабаваў небяспеку стварыць, але страціў мяч, і зноў жа Баранавічы у сваю атаку пераходзяць. Незадаволены Роман Кірэнкін дзеяннямі сваёй каманды па першых хвілінах, і вельмі актыўна ён гэтую незадаволенасць даводзіць да свайго трэнерскага штаба. Но у нас тым часам валодаюць мячом Баранавічы, і гэта Ілля Кірко, які аддае перадачу наперад, дайшоў мяч да Арсенія Жукоўскага, той далей знаходзіць партнёра, перавод на край, падача! І першы вуглавы ў нашым матчы прызначаны. Выбіваюць мяч па-за межы поля футбалісты Астраўца. І вось зарабляюць Баранавічы з гэтай атакі стандартнае становішча. Рыхтуецца падача. І пільна сочым мы за футбалістамі абедзвюх каманд. Небяспечна было зараз у штрафной Астраўца, але ж выбіваюць мяч абаронцы. Памыліўся, здаецца, на выхадзе Станіслаў Болдыш, але ж выправілі гэту памылку за яго партнёры па камандзе. Зноў жа стандарт, але цяпер ужо аут на карысць Баранавіча. Александр Катляроў. На Кірко гуляе, зноў жа Катляроў. Перадача на партнёра. І перахапляе мяч Астравец. Дзяніс Хвастовіч спрабуе цяпер ужо Івана Таўкачова наперадзе знайсці, але ж зноў жа занадта моцна. Магчыма, яшчэ не прызвычаіліся да натуральнага газону футбалісты каманды з Гродзенскай вобласці, і пакуль ёсць пэўны перавес у Баранавічаў і у гэтай зоне.
У нас тым часам яшчэ адна атака гаспадароў, якая перарываецца перахопам, вымушаная Баранович зноў жа адыходзіць ніжэй і шукаць варыянты для разгону гэтай самай атакі. Кірко. Наперад гуляе выхаванец Нёмана, знаходзіць Ягора Лапуна перадачы, зноў жа Кірко. Анікеяў. І зноў Кірко ўключаецца ў гульню. Лапун. І, дарэчы, што тып з капітана Барановича, гэта футбаліст для сваіх 26 гадоў не вельмі простага лёсу. Была ў яго сур'ёзная праблема, калі ён гуляў у складзе Мінска. Крыжаабразныя звязкі калена ён парваў, доўга аднаўляўся ад гэтага пашкоджання. І вось Ілля Кірко у гэтым сезоне з'яўляецца футбалістам Барановича. Мінулы год ён правёў у гомельскім Лакаматыве, да гэтага ў 23-м гуляў зноў жа за Барановичы. Выбачаюся, гляджу я Іллю Кірко, які ў нас вярнуўся ў Барановича перад пачаткам гэтага сезона. Што тычыцца Ягора Лапуна, то перад гэтым сезонам ён стаў футбалістам гэтага клуба з Брэсцкай вобласці, а дагэтуль з'яўляўся футбалістам футбольнага клуба Мінск, за які нават паспеў зноў жа пачаць гуляць. Ну, у нас тым часам Барановичы зноў жа больш мяч трымаюць, але ж пакуль што вытрымлівае сваю структуру Астравец. І разганяецца падтрымка. Паляцела па стадыёне Барановичы. Ну, а мы будзем глядзець за далейшым развіццём падзей. І вось Арсеній Жукоўскі з мячом аддае перадачу ён у край. Ёсць магчымасць у яго партнёра атаку разгарнуць, але ж Дмітрый Некрашевіч з гэтай задачай не спраўляецца. І вось цікава, што два былых футбаліста Астраўца зладзілі наступ на вароты сваёй былой каманды. Іван Таўкачоў тым часам парушае правілы ў атацы і пераходзіць мяч зноў жа да гаспадароў поля. Пакуль што Барановичы актыўныя, Барановичы валодаюць і мячом, і ініцыятывай, але ж не могуць яны знайсці ўсё ж такі той самы эпізод, які камандзе дапаможа. І вось яшчэ адзін падыход праз край, але ж там зноў жа пільна сочаць за сваімі супернікамі абаронцы Астраўца. Вялікі акцэнт, дарэчы, каманда Романа Кірэнкіна робіць менавіта праз край поля, але ж пакуль што Астравец не дае магчымасцяў суперніку нічога зарабіць. Яшчэ адна атака Барановича, у якую ўключаецца Дмітрый Некрашевіч, атрымаўшы перадачу ад Іллі Кірко. Васіленка. Разганяецца гэты футбаліст па краі. І, дарэчы, Васіля Васіленку у форме, якая адрозніваецца ад формы Ліды, бачыць зусім нязвычна. Многа гадоў ён аддаў свайму роднаму клубу, але ж усё ж такі сышоў у склад іншай каманды. Ну і пакуль што, калі паглядзець на турнірную табліцу, пасля 13 тураў размен ад Васіленкі на 100% дакладны. Барановичы ідуць на другім месцы, адстаючы толькі ад Магілёўскага Дняпра, і гэтае другое месца можа гарантаваць камандзе Романа Кірэнкіна выступ у наступным сезоне БТР вышэйшай лігі. Але ж гэтае другое месца яшчэ трэба ўтрымаць. Але, як мы бачым, у Барановичу насамрэч ёсць усё для таго, каб станавіцца
камандай эліты. Ёсць і добры, прыгожы, утульны такі стадыёнчык, на якім, дарэчы, нядаўна свой матч праводзіла і моладзевая зборная Беларусі, таму такі вось невялічкі прагляд ад Беларускай федэрацыі футбола гэтая арэна прайшла. Ёсць і каманда з вялікімі традыцыямі, і школа. Адзінае пытанне — гэта толькі стварэнне жаночай каманды, але, здаецца, з гэтым у баранавічаў праблем велізарных можа не ўзнікнуць. Ёсць, канешне ж, ДЮСШ па ЛСДУ, ёсць брэсцкая «Дынама», але ж трэцюю каманду рэгіёне, ў прынцыпе, Брэшчына можа і падцягнуць. Але ж галоўнае пытанне для клуба, калі спрабаваць усё ж такі чапляцца за эліту, гэта пытанне грашовае, бо не толькі футбол на вышэйшым узроўні існуе ў горадзе, але хакей, і хакейны авіятар таксама патрабуе падтрымкі. Но у нас тым часам стандарт ад гаспадароў поля, падача на далёкую стойку, і там Іван Таўкачоў адпрацоўвае ў абароне, а далей Станіслаў Болдыш выходзіць са сваіх валоданняў, мяч забірае, адразу закідвае яго наперад у бок Ясіна Баран, але ж не сустрэўся з мячом мараканец, прайграўшы пазіцыйную барацьбу Александру Катлярову. Але ж усё ж такі, насамрэч, Катляров вельмі сур'ёзны супернік для кожнага футбаліста першай лігі. Узгадваем мы, канешне ж, яго гісторыю непераходу ў салігорскі «Шахцёр», калі, здавалася, усё для гэтага трансфера было падрыхтавана, але ж салігарчанам просто не дазволілі з-за фінансавых праблем заявіць гэтага футбаліста. Таму Александра Катлярова апошнім сезонам, які значыцца ў афіцыйных дакументах, у афіцыйных пратаколах, з'яўляецца сезон 2021, калі гэты футбаліст гуляў за футбольны клуб «Крумкачы», таксама ў першай лізе, і літаральна у адным забітым мячы тады Крумкачы спыніліся ад вышэйшага дывізіёну, прайграўшы мазырскай «Славі» у пераходных сустрэчах агульным лікам 0-1. Ну а што тычыцца Александра Катлярова, то тады ён у той сустрэчы быў выдалены з поля. Прычым, што цікава, яшчэ у 2020-м з'яўляўся гэты футбаліст гульцом менавіта мазырскіх «Арлоў». Таму вось такая цікавая гісторыя футбаліста, безумоўна, статуснага, і «Славе», і жодзінская «Торпеда» Беласу, яго партфоліа. Ну а цяпер ён дапамагае баранавічам, набірае і сам гульнявую форму. Ну а пакуль Баранович зноў жа ў атацы, удар па варотах блакуецца. І у нас з вами Астравец выходзіць у сваю атаку. Дарэчы, зазначым і той факт, што 356 чалавек сочыць за нашай трансляцыяй на YouTube-канале АБФФ. Безумоўна, вялікія лічбы для нашай першай лігі. Прычым і не кожны клуб і вышэйшага дывізіёна такія лічбы набірае, асабліва на стадыёне. Ну а мы нават у трансляцыі маем столькі много людзей, пры тым, што яшчэ много жыхароў Барановіча сёння на арэне. Ну, насамрэч, гэтую траду можна сканчваць тым, што барановічы любяць футбол і любяць сваю каманду. Як бы яна не гуляла, но каманда апошнімі часамі адказвае заўзятарам добрай гульнёй і добрымі вынікамі. Быў, канешне, не вельмі упэўнены апошні сезон, але там много пытанняў наклаліся адно на адно, і пытання нейкага нефарту, і змена трэнерскага штаба, і, магчыма, нават нейкія пытанні фінансавыя, але барановічы выратаваліся, гэта ніхто ў клуба не адбярэ. Ну а выступ каманды у сезоне 2023 гэта тое, што хочуць бачыць у горадзе і што бачаць зараз. Патасоўка у нас невялічкая за мяч адбылася на футбольным полі, і Дзяніс Васкабойны прымае
рашэнне аддаць мяч астраўцу у гэтай сітуацыі, бо парушаў правілы футбаліст Барановичаў. Бара. Пайшоў дрыблінг мараканец, аддаў перадачу наперад, зачапіўся за яе Александр Бакіноўскі, скидка на партнёра, але ж занадта моцны, і там Іван Толкачоў ледзь не адлятаючы ад мяча яго прымаў. І на гэтым атака астраўца зноў жа пераходзіць у пазіцыйную фазу. Патраўнялася у нас сітуацыя пасля першых 20 хвілін. Многа Барановичы валодалі мячом у першым адрэзку матча, але ж не скарысталіся сваім ціскам, не скарысталіся сваімі магчымасцямі. У нас зноў жа парушэнне правілаў, і Александр Катляроў няправы ў эпізодзе. І гэта стандарт ужо для астраўца. Захар Кондратович каля мяча, і чуем мы з лаўкі астраўца цікавую падказку. Спрабаваць Кондратовичу па створы варот гуляць, магчыма, лавіць памылку Даніла Перова. А тым часам пайшла у нас падача ў штрафную. І Дзяніс Хвастович прабіваў пасля рыкашэта, але ж вышэй за браму мяч пайшоў. Закід наперад, паскараецца там футбаліст Барановича. Ёсць падача ў штрафную бок Жукоўскага, але ж занадта моцна яе рабіў Марат Лук'янаў. І сыходзіць мяч па-за межы поля пасля падачы выхаванца брэсцкага Дынама. Но у нас тым часам спушчаны мяч, падказвае Станіслав Болдыш арбітру, і трэба яго памяняць, што зараз адбываецца. Рыхтуецца Станіслав Болдыш увесці мяч у гульню. Галкіпер малады, які прайшоў сістэму футбольнага клуба Мінск. Апошнія паўгады заставаўся без футбола, але ж прыйшоўшы ў Астравец здолеў выйграць канкурэнцыю у Вадзіма Юхновіча і Арцёма Белага. І што цікава, другі з гэтага спісу, больш вопытны Артём Белы, з 30 чэрвеня ўжо не будзе з'яўляцца гульцом футбольнага клуба Астравец. Таму застаецца каманда з двума галкіперамі, Юхновічам і Болдышам. Ну а мы далей будзем назіраць за падзеямі нашай сустрэчы. Пероў мяч адпраўляе наперад. Шашко. Ну, у нас Барановича мяч перахапляюць, і што цікава, дарваліся некаторыя заўзятары да мегафона, і там гучаць нават нейкія словы ў бок арбітра сённяшняй сустрэчы, і могуць быць у Барановича пэўныя праблемы, калі пачуе гэтыя выкрыкі інспектар, і калі Віталь Малюцін гэтыя выкрыкі занясе ў пратакол. Ну, у нас тым часам Астравец выконвае стандарт, адпраўляе мяч у гульню пасля аўта, і Захар Кондратович правілы парушае. Футбаліст, які, дарэчы, з Барановичамі пэўны адрэзак сваёй кар'еры звязваў, але ж адрэзак кар'еры не самы лепшы. 4 матчы толькі Кондратович згуляў у 23-м годзе, і вось зараз зноў прыехаў у горад, колеры каманды якога ён раней бараніў. Падача ў штрафную, Болдыш мяч забірае і адразу закідвае мяч у гульню ў бок Івана Толкачова, але ж прайграе Толкачоў барацьбу. Першы там на мячы Станіслав Атрашкевіч. Некрашевіч.
Збівае яго з ног Кандратовіч, і зноў жа парушэнне правілаў. І вось другі раз, літаральна за хвіліну, 44-й нумар прывозіць да варот сваёй каманды небяспечны стандарт. Разгулялі Барановичы. Прострел у штрафную не праходзіць. Зноў жа Некрашевич адпраўляе мяч у штрафную. Удар па варотах, але ж Марат Лук'янаў прабівае недакладна. Ну і тут насамрэч могуць быць у футбалістаў Астраўца прэтэнзіі, бо без свістка арбітра распачыналі гульню футбалісты Барановича, але сама па сабе ідэя вельмі прыгожая, вельмі цікавая з гэтым кароткім розыгрышам. І у нас Станіслав Болдыш зноў жа звяртаецца да арбітра, зноў жа распавядае, што ёсць праблемы з мячамі. Але ж, паглядзеўшы на галоўны элемент футбола, Дзяніс Васкабойны выносіць вердыкт, што пакуль што можна ім гуляць. Збіваюць з ног Кандратовіча, і вось цяпер ён ахвяра у сутыкненні. А у нас тым часам 27-я хвіліна, 0-0 лік на табло. І разгуляў Астравец стандарт. Кандратовіч адгуляўся з Ясінам Бара. На дрыблінгу мараканец пайшоў, прыбраў двух супернікаў, яшчэ трох вакол сябе сабраў. Адгуляўся з Белашевічам. Белашевіч зноў жа на Бара. Адціскаюць мараканца, ён яшчэ і правілы парушае ў гэтым сутыкненні. І зноў жа стандартнае становішча для Барановичаў. Больш за 400 чалавек становіцца на нашай трансляцыі, што насамрэч прыемна, што матчы нашай Максан першай лігі настолькі цікавяць людзей. Ну а мы зазірнем у тую карціну, якая адбываецца у нас у сённяшнім гульнявым дні. Пачнем з тых сустрэч, якія ўжо завяршыліся. Ляжаць на газоне два футбалісты. Гэта Дзяніс Хвастовіч і Васіль Васіленка. Усё з імі добра, і зноў жа парушэнне ад Захара Кандратовіча. Паглядзім за стандартам, і пасля гэтага будзем звяртацца да сустрэчы, да тых сустрэч, якія адбываліся і адбываюцца ў сённяшнім гульнявым дні. І у нас Ілля Кірко разам з Васілём Васіленка знаходзіцца каля мяча, і будзем глядзець мы за гэтым стандартам. Кірко прабівае, але ж занадта лёгкая здабыча гэта для Станіслава Болдыша. І малады галкіпер зараз паспявае пра нешта яшчэ і паразмаўляць з Арсеніем Жукоўскім. Такое пачуццё, блізка яны знаходзіліся некалькі секунд. Шашко на Болдыша гуляе. Ну а мы пасочым за выхадам Астраўца з абароны і будзем распачынаць гаворку пра матчы сённяшняга гульнявога дня Максан першай лігі. І вось у нас контрвыпад Барановича. Кандратович адразу ўключаецца ў барацьбу. Не дацягваецца ён да суперніка, падае на газон. Удар па варотах, гэта 0-1, гэта 1-0 на карысць Барановичаў. Адкрывае лік у сустрэчы Уладлен Аникеев. Сам пранёсся прыкладна з палову поля, сам усё зрабіў, і Уладлен Аникеев выводзіць Барановичы наперад на 30-й хвіліне. Бяжыць Ягор Лапун да трэнерскага штаба, кажа, запішыце на мяне галявую перадачу. На Уладлену Аникееву гэты гол ніхто ні на каго не перапіша. 1-0 на карысць гаспадароў. Усё ж такі здолелі яны забіць свой гол. І Уладлен Аникеев выводзіць сваю каманду наперад.
Полетела по стадионе Барановичи. Кондратович. Зваливается на газон. Але ж з-за таго, што абільна палілі гэтае поле ў Барановичах. І вось разганяецца атака Астраўца, але ж сканчваецца яна ўжо па-за межамі поля. Аут на карысць зелёна-белых. І будзем глядзець мы за стандартам. Белашевич отправляе мяч наперад, выйграе там барацьбу ў паветры Васіль Васіленка. І будзем мы глядзець за далейшым развіццём падзей. Белашевич. Закид наперад, Хвастович з мячом сустракаўся, але прайграў барацьбу суперніку, згуляў у падкаце. Але ж і гэта не дапамагло. Болдыш з мячом сустракаецца. Сакалоўскі. Няма сёння, дарэчы, у заяўцы Дмітрыя Тураўца. Атрымаў ён пашкоджанне на адной з апошніх трэніровак. І таму сёння Ягор Шашко дзейнічае у нас у пары з Мацеем Сакалоўскім. І Астравец зараз у сваёй атацы, але ж парушае правілы. Адзін з футбалістаў. Зелёна-белых, і будзе стандарт на карысць Барановичаў. Ну, у нас тым часам Даніл Пяров рыхтуецца увесці мяч у гульню. Не вельмі много працы было у гэтага галкіпера на працягу 33 першых хвілін. І выбіваюць мяч футбалісты Астраўца туды на трыбуны, не дазваляючы Владлену Анікееву нічога зрабіць. Ну, а што тычыцца матчаў гульнявога дня, то Асіповічы згулялі ўнічыю з гомельскім Лакаматывам 1-1 у той сустрэчы. АБФФ у 19 саступіла Мінску 2, 0-2. Орша саступіла Бумпраму 0-3. Ліда выйграе на становішча на 73-ю хвіліну у Юнii Клабс 2-1. Ніва Доўбі з Найслонем лік не адкрылі 0-0 у той сустрэчы. 47-я хвіліна, і у нас 1-0. Лік адкрыў Уладлен Анікею на 30-й хвіліне. Белашевич. Астравец у сваю атаку спрабуе выйсці. Гэта Бара. Зарабляе аут на карысць сваёй каманды. І Владислав Белашевич. Уводзіць гэты стандарт, знаходзіць Івана Таўкачова, але ж толькі яшчэ адзін аут. Астравец зарабляе. Глядзім далей. Белашевич цяпер ужо знаходзіць іншы адрасат для перадачы. Гэта Хвастович, што і далей на Бара. І у нас яшчэ адзін аут. Нумар 3. З той жа, у прынцыпе, пазіцыі. І цяпер Лапун цягне мяч наперад, збівае яго з ног падкатам Дзяніс Хвастович, і гэта парушэнне правілаў. З боку футбаліста Астраўца. І яшчэ адзін стандарт для Барановичаў. Ёсць магчымасць у футбалісту, у першую чаргу, хатняй каманды з-за бліжэйшай лаўкі папіць вады. І у нас закід наперад. З гэтага стандарта выйграе паветра Дзяніс Хвастович.
Ну а мы зазірнем на лаўкі запасных, каб даведацца, хто з футбалістаў можа дапамагчы сваёй камандзе. Пачнем з гасцей, як і са стартавым складам. У Астраўца лаўка запасных выглядае пэўным чынам. Запасны галкіпер Вадзім Юхновіч, нумар 99. З палявых футбалістаў на полі могуць з'явіцца нумар 2 Вадзім Дак, нумар 10 Ягор Сямёнаў, нумар 12 Мікіта Качур, нумар 19 Александр Конюў, нумар 20 Герман Жирнасек, 22 Ілля Бондаренко, 23 Юрый Воловик, 29 Степан Гоманов, нумар 81 Глеб Скрипник. Што тычыцца Барановича, запасны галкіпер Артур Дресманис, нумар 93. З палявых могуць з'явіцца другі Станіслав Кендыш, 7 Кірыл Кіркіцкі, 9 Дмітрый Галуза, 10 Дмітрый Тихаміраў, 21 Тимофей Барановскі, 29 Максим Ткацкевич. А тым часам Астравец у нас даходзіць да штрафной супернікаў, спрабуе стварыць эпізод і вуглавы на сваю карысць зарабляе. 33 нумар Артём Крутько, нумар 77 наступны футбаліст гэта Владислав Чарняк і нумар 80 Дмітрый Наканечны. Вось такі запас у Барановича. Ну а у нас тым часам Астравец рыхтуецца выканаць стандарт. Будем мы за ім глядзець. Падача у цэнтр штрафной. Але ж не атрымліваецца удара у футбалістаў зялёна-белых. Ну, у нас тым часам контрвыпад Барановича можа атрымацца, але ж Александр Бакіноўскі адпрацоўвае ў абароне. Спробу нумар 2 перарывае Захар Кондратович. Ну, а спробу нумар 3 ўжо фіксуе абаронца па пазіцыі Мацвей Сакалоўскі і гуляе на Артёма Трацяка. Болдыш адгуляўся на таго ж Сакалоўскага, той далей Трацяка знаходзіць. Моцная перадача наперад, але занадта моцная для Івана Таўкачова. Цяжкавата пакуль яму на пазіцыі цэнтр форварда, і, магчыма, можам мы чакаць выхаду Іллі Бондарэнкі на грашэння Таўкачова на звычную для яго пазіцыю крайняга нападаючага. Ну, а тым часам у нас Баранович у сваёй атацы. Перадачу ў бок Арсенія Жуковскага, але там Ягор Шашко. Першы на мячы, яшчэ яў для сваёй каманды зарабляе. І будзе у нас стандарт. Рыхтуецца у нас закід, ідзе мяч на Белашевіча, той далей на Трацяка гуляе, атрымлівае той у спіну і пад незадаволенасць трыбун спыняе матч Дзяніс Васкабойны. Парушэнне правіла 100%. І Астравец адразу распачынае гульню пасля гэтага стандарта. Шашко, Болдыш, Белашевіч. На бара гуляе, і не вельмі дакладна ў Ясіна атрымалася перакінуць суперніка, аут на карысць Барановичу. Не прайшоў гэты закід. Лапун. Далей перадача на партнёра. Трашкевіч адгуляўся з адным з цэнтральных абаронцаў. Быў гэта Владислав Карпеня, футбаліст, які мінулым годам быў яшчэ гульцом клуба вышэйшай лігі, а менавіта Слуцка. І вось Баранович у сваёй атацы, але ж парушэнне правілаў, і спыняецца гульня. Прычым, што цікава, гэтае парушэнне зафіксаваў адразу не галоўны арбітр, а яго асістэнт Дзяніс Утоўка, калі я не памыляюся. І у нас з вами Астравец зноў жа спрабуе выйсці ў сваю атаку праз Владислава Белашевіча. Перадача наперад у бок Ясіна Бара, але ж не прайшла яна.
Захар Кондратович на перахопе дакладна дзейнічае, выбівае мяч па-за межы поля, і Васіль Васіленко будзе пачынаць гульню з-па-за межаў поля. На гэты раз задумка прайшла і парушэнне правілаў з боку Матвея Сакалоўскага. І у нас рыхтуецца стандарт на карысць Барановичаў. Дмітрий Некрашевич мяч бярэ. Васіленко прабівае моцна, але, як казаў мэтр нашага каментавання Владимир Навіцкі, моцна, але недакладна. Размінаюцца паціху, дарэчы, футбалісты Астраўца. Ўсё ж такі каманда прайграе, і патрэбныя нейкія меры для таго, каб з гэтай сітуацыі выходзіць. Бачу я, што Юрый Валавік рыхтуецца ў нас актыўней за ўсіх, і, магчыма, ён з'явіцца на полі адразу ў другім тайме. Бакіноўскі з мячом атрымаў перадачу ад Бара, далей наперад гуляе, але там Толкачоў з партнёрам, з Максімам Лотышам не разабраліся ў эпізодзе, і Баранович у сваёй контратацыі. Парушэнне правіла, удар па варотах, але ж яшчэ ў папярэчны мяч трапляе. І у нас, магчыма, будзе першая жоўтая картка ў сённяшнім матчы. Занадта многа эмоцый у Арсенія Жуковскага. Зразумела, што хоча хлопец сябе праявіць, але ўсё ж такі Дзяніс Васкабойны пакуль абмяжоўваецца вусным папярэджаннем. Але па настрою арбітра здавалася, што апошнім вусным папярэджаннем у бок малодшага з дынастыі Жуковскіх. Но у нас тым часам Іван Толкачоў спрабуе патаўкацца за мяч. Вось так зіранізуем. І сыходзіць гэты мяч па-за межы поля. Гэта аут. І аут на карысць Астраўца. 43-я хвіліна у нас з вамі ідзе. Выйграюць Барановичы 1-0. Але ж такое пачуццё, што пасля забітага гола аддаюць паціху ініцыятыву Астраўцу. Ну, а зразумела, госці гэтай самай ініцыятывы будуць карыстацца. Ім трэба забіваць. Вось зараз патэнцыйна небяспечная перадача ў бок Бара ішла. Захоўвае Ясін мяч у гульні. На дрыблінгу праходзіць Васіленко, але ж прайграе барацьбу іншаму футбалісту. І вось зараз Ягор Шашко не дазваляе Владлену Анікееву прайсці да варот і проста утыкнуўся Анікеев у суперніка. І з-за гэтай пазіцыйнай памылкі не скарыстаўся дакладным ад сябе рыкашэтам. Астравец яшчэ адну атаку спрабуе збудаваць, не атрымліваецца. Выйграюць паветра футбалісты Барановича. Вось зараз перадача наперад, і парушэнне правілаў фіксуе Дзяніс Васкабойны, бо быў мяч перахвачаны футбалістамі зялёна-белых. І у нас з вамі яшчэ адзін стандарт. Менш за хвіліну асноўнага часу застаецца у Барановича для таго, каб нешта прыдумаць у Астраўца, каб, магчыма, паспрабаваць збудаваць атаку. І пакуль што будзем мы сачыць за дзеяннямі чацвёртага арбітра вельмі пільна, бо ён можа нам паказаць, колькі да гэтага першага тайма будзе дададзена. Пакуль што 1-0 Владлен Анікеев, 30-я хвіліна. З перадачы Ягора Лапуна лік адкрыў. А ў нас парушэнне правілаў з боку футбалістаў Барановичаў. І у нас ідзе закід у цэнтр поля, але ніхто з футбалістаў Астраўца на гэты закід не адклікаецца. І на гэтым падзеі першага тайма падыходзіць да сканчэння. 1-0 на карысць Барановича. Владлен Анікеев з перадачы Ягора Лапуна лік адкрыў. І на гэтым мы сыходзім на перапынак.
Адпачнем 15 хвілін, адпачнуць каманды, адпачнуць арбітры, адпачнуць і заўзятары, адпачніце і вы, шаноўнае гаспадарства. Магчыма, дадайце сабе ежы, зрабіце гарбату і вяртайцеся праз 15 хвілін у эфір YouTube канала АБФФ, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся ў Барановичы для таго, каб працягваць сачыць за матчам 14-го тура Макслайн першай лігі паміж мясцовым аднайменным футбольным клубам і футбольным клубам Астравец. Пасля першай паловы сустрэчы у нас 1-0 на карысць гаспадароў. Ліку сустрэча адкрыў Уладлен Нікеяў на 30-й хвіліне, а асіставаў яму Ягор Лапун. Рыхтуемся мы сачыць за працягам матча. З'яўляецца на поле Астравец, з'явіліся ўжо Барановичы. І будзем глядзець, якія меры у першую чаргу трэнерскі штаб Юрыя Карата будзе прымаць. І бачым мы, што чацвёрты рэферы падыходзіць да Ягора Сямёнова і пытаецца пра замены. Дзяніс Васкабойны, Дзяніс Утоўка, Кірыл Някрэвіч. Бригада арбітраў поля, яна прадстаўляе Гродна. Чацвёрты арбітр Дзяніс Кучук, інспектор сустрэчы Віталь Малюцін. Вось такая у нас судзейская брыгада. Ну а пра склады каманд мы скажам ужо пасля працягу сустрэчы. Бачым мы, што вяртаюцца на футбольнае поле абедзве каманды. І вяртаецца на сваё месца і трэнерскія штабы. Рыхтуемся мы працягваць сустрэчу, чакаем свістка арбітра. Ну і пакуль у складзе Астраўца у абароне з'яўляецца яшчэ адзін футбаліст. Такі вось пакет вылеціў у нас на поле. І ляціць ён да атакі. Такі вось латэраль у нас з вамі, но у нас узмацненне вопытам. Ягор Сямёнаў мяняе Александра Бакіноўскага, а замест Дзяніса Хвастоевича з'яўляецца Юрый Валавік. Два вопытных футбалісты у складзе Астраўца з'яўляюцца. Сямёнову 37 гадоў, што тычыцца Юрыя Валавіка, яму 32. І абодва яны добра ведаюць, што такое футбол высокіх дасягненняў. Юрый Валавік, выхаванец акадэміі мінскага «Дынама», зрабіў сабе імя не ў родным клубе, многае пагуляў за Гарадзею. Што тычыцца Ягора Сямёнова, то у яго кар'еры былі такія каманды, як Слуцк, як Смаргонь і многія іншыя. Быў таксама мінскі Прамень, мінскія Крумкачы. Ну а мы будзем далей назіраць за сустрэчай. Што тычыцца складаў каманд, з улікам замен можам мы пра іх пагаварыць. Пачнем з гасцей. Футбольны клуб «Астравец». Галкіпер Станіслав Болдуш, нумар 14. У поле яму дапамагаюць Арцём Трацяк, нумар 3. Капітан каманды Ягор Шашко, нумар 4. Ясін Бара, нумар 11. 10 нумар у Ягора Сямёнова. 17 Владислав Белашевич. 21 Максим Лотыш. 23 Юрый Валавік. 27 Іван Таўкачоў. 33 Мацвей Сакалоўскі. І нумар 44 Захар Кандратович. Юрый Каратай узначальвае футбольны клуб «Астравец». Ну а мы хутенька будем звяртацца і да склада Барановичу. Паназіраем за гэтай атакай. Дмітрый Некрашевич знаходзіць перадачу Арсенія Жукоўскага. Ну а той гуляе назад на Васіленка, то есть зноў жа на Некрашевича, але ж спроба нумар 2 ад Дмітрыя не такая паспяховая. Што тычыцца склада Барановича, Даніла Пероў, галкіпер, нумар 1 на яго цішотцы. У поле яму дапамагаюць Васіль Васіленка, нумар 3, Владислав Карпеня, нумар 4, Арсеній Жуковскі, нумар 5, капітан каманды Ягор Лапун, нумар 8, Уладлена Нікеяў, нумар 11, Ілля Кірко, нумар 14, Марат Лук'янаў, нумар 18, Дмітрий Некрашевич, нумар 19, Станіслав Атрашкевич, нумар 22, Александр Катляроў, нумар 30. А узначальвае гэтую каманду Роман Кірэнкін. І мы з вами будзем далей назіраць за футболам, агучыўшы усіх яго дзеючых асобаў. І пакуль Александр Катляроў аддае перадачу на Ягора Лапуна. Лапун далей наперад. Жукоўскі. Катляроў.
праз край спрабуе гуляць. І Артём Тратяк правілы парушае. Распачалі адразу Барановичы, Лапун, Катляроў. Катляроў моцна наперад гуляў, але не знайшоў перадачы Марата Лук'янова. Пайшла яшчэ група футбалістаў Астраўца размінацца. І ў гэтай групе мы бачым Германа Жарнасека і Любандарэнка. Ну а тым часам Юрый Валавік правілы парушае. Супраць Владлена Анікеева. І рыхтуюцца Барановичы да выканання стандарт. Катляроў. Падача ў штрафную, пералятае мяч аднаго з футбалістаў, прабівае іншы. Але ж прабівае ён міма варот. Быў гэта Дмітрый Некрашевіч, калі я не памыляюся. І такое пачуццё, што Даніл Пяроў тут падказкамі камандзе можа і голас сарваць. Вельмі гучна ён крычыць. І будзем мы далей сачыць за падзеямі нашай гульні. Дарэчы, зазначым мы з вами, што Ліда скончыла супрацьстаянне з Юнікс Лабс 3-1. Перамога каманды з Гродзенскай вобласці і адзначыўся голам у супрацьстаянні з Нівай Слонім. Таму астраўцу таксама трэба падтрымліваць пачынанні сваіх суседзяў па вобласці, збіваюць Лотыша з ног і выходзіць мяч па-за межы поля. Яшчэ адзін аут на карысць астраўца. Ну а тым часам, пакуль мы размаўлялі пра Слонім, Ніва забівае ў адказ. Шашко. На Болдыша гуляе. З мячом галкіпер адпраўляе яго наперад у бок Ясіна Бара, але не паспявае мараканец да гэтага мяча. І Юрый Валавік вось такой перадачы спрабуе Максіма Лотыша знайсці, але знаходзіць рукі Даніла Перова. Яшчэ адна атака Барановича, разгортваецца, перадача ў бок Лук'янова. То есть з мячом закид у штрафную у бок Некрашевича. І зноў жа Барановичы, але цяпер ужо праз пазіцыйны наступ спрабуюць штосьці прыдумаць. 51-я хвіліна і пакуль што лік у нас 1-0 на карысць астраўца, але адзначаем мы, што у зялёна-белых не вельмі многа момантаў у нашым матчы. Барановичы жа сваім падыходам скарысталіся. Ціснуць Барановичы зноў жа, як у першым тайме, з першых хвілін. Але ж пакуль што не могуць момант стварыць. Лапун. Мяккая падача ў штрафную, Болдыш мяч у рукі забірае. І у нас працяг гульні. Страціў мяч Іван Таўкачоў, Баранович зноў жа у атацы. І збіваюць футбаліста каманды гаспадароў пад незадаволенасць трыбун, але ж Дзяніс Васкабойны ніякага парушэння правілаў тут не бачыць. Трацяк, Валавік. Моцны закід ад Юрыя ў штрафную, не даходзіць да Ясіна Бара. Перадача даходзіць да Ягора Сямёнова. Валавік, перадача, зноў жа Сямёнаў. Знаходзіць Бара, трэба Ясіну ад мяча пазбаўляцца, і робіць ён гэта праз вуглавы. І у нас
Стандарт на карысць зялёна-белых. Будзем глядзець мы за гэтай падзеяй, але пакуль ляжыць на газоне. Адзін з футбалістаў Барановичаў, і, магчыма, спатрэбіцца нас тут нават і замена. Чакаем мы уключэння ў гульню доктара. І будзем чакаць аднаўлення футбаліста, які знаходзіцца ў нас на газоне. Глядзім далей. 54-я хвіліна ў нас з вамі ідзе і рыхтуецца стандарт з боку астраўца. І гэта, здаецца, другі вуглавы для зялёна-белых у гэтым матчы. Адзін быў у першым тайме, ну і другім яны не карыстаюцца, адразу зарабляючы трэці. Не прайшла падача на бліжэйшую стойку. І ў нас яшчэ адзін стандарт. Пайшла падача цяпер ужо ў цэнтр штрафной, зноў жа Барановича. На падборы гэта Кірко быў. Закід нумар 2, Белашевіч. Скідаў на партнёра, але ж не дайшла справа да ўдара. Контрвыпад Барановичаў, гэта Дмітрый Некрашевіч. І спрабуе ён прыдумаць перадачу, памыляецца Станіслав Болдыш, але ж сам за сваю памылку і выпраўляе. Галкіпер вытасквае гэты прастрэл ад суперніка і забірае мяч у рукі. Што ж Станіслав Болдыш сёння робіць? Сам памыліўся, сам выправіўся. І вось так з антыгероя ў героя літаральна ў секунду паспеў стаць. Ну, у нас тым часам Астравец у сваёй атацы, перадачу ў бок Таўкачова. Адбірае мяч у яго Кірко, але ж выпускае па-за межы поля. І Владзіслаў Белашевіч рыхтуецца ўвесці мяч у гульню з гэтай пазіцыі. І Таўкачоў тут пяткай паспрабаваў згуляць, але ж недакладна. Трацяк на Болдыша. Ну, а у нас тым часам у зоне размінкі самы актыўны Ілля Бандарэнка, нападаючы астраўца, які належыць футбольнаму клубу Мінск у арэндзе, знаходзіцца, і, магчыма, яго выхад чакаем мы бліжэйшым часам, што будзе меркавана значыць змяшчэнне Івана Таўкачова на любімую для яго пазіцыю крайняга форварда. Ну і тут, насамрэч, незразумела, каго ж будзе мяняць трэнерскі штаб, ці то Лотыша, ці то Бара. Бара вельмі заўважны, многа дзейнічае на дрыблінгу, але памыляецца. Максім Лотыш не столькі бачны ў сённяшняй гульні. А у нас тым часам Захар Кандратович з мячом. Адпраўляецца перадача у бок Таўкачова. У барацьбе даходзіць мяч да галкіпера, гэта Даніла Пяроў. І Барановичы выходзяць у сваю атаку з абароны. Бара перахапіў Астравец мяч, Белашевіч, як тэхнічна прыняў зараз абаронца, згуляў на Валавіка, той далей Трацяка знайшоў перадачу, і Трацяк наперад. Лотыш трымае мяч, выхаванец брэсцкага Дынама, дарэчы, таму і для яго гэты матч прынцыповы. І Дмітрый Галуза у нас з'явіцца на футбольным полі. Будзем глядзець, каго ён памяняе. Лапун адразу мяч патрабуе, але ж свісток арбітра, і з іншай зоны павінен гэты аут выконвацца, таму будзе ў нас паўза і на замену. Владлен Анікеяў ідзе адпачываць, Дмітрый Галуза яго мяняе. І адпраўляецца адпачываць аўтар пакуль што пераможнага для Барановича гола. У гульню
забивает Дмитрий Галуза, номер 9. Дмитрий Галуза выходзіць на поле, адзін з найлепшых бамбардзіраў першай лігі ў апошні заход у гэты турнір. Калі ён зацікавіў не каго-небудзь, а жодзінская тарпеда. І вось зноў жа пасля няўдалага перыяду у жодзіне спрабуе Галуза аднавіць сваю рэпутацыю. Што тычыцца выступаў у гэтым сезоне, то у форварда 9 сустрэч, 3 забітыя галы. Гомель 2. Ад яго ахвяравала Орша і ахвяраваў Магілёўскі Дняпро. Вось такая статыстыка пра Дмітрая Галузу. І вось сёння ён выходзіць дапамагаць у атацы сваёй камандзе. Ну а тым часам Астравец у сваёй атацы Лотыша адцясняе больш вопытны Александр Катляроў. На Пярова гуляе, Пяров наперад. Збіваюць знов Трацяка, але ж Лотыш на падборы. Лотыш мяч прытрымаў, прайшоў некалькіх супернікаў, адправіў мяч у штрафной, але там Барані дацягнуўся. І рыхтуецца контрвыпад ад Баранавіча. Вось такі перавод у бок Ягора Лапуна. Лапун, ёсць варыянт на фланзе, гуляецца менавіта ён праз Лук'янова, але ж у Жукоўскага мяч адбіраюць на падборы Атрашкевіч, перавод у край. Там Некрашевіч дзейнічае, зноў жа Атрашкевіч, можа ён і прабіць, але ж спрабуе палепшыць пазіцыю. Уступае ў барацьбу, дае перадачу, прастрэл у штрафную і сыходзіць мяч па-за межы поля ад астравецкіх абаронцаў, менавіта ад Арцёма Трацяка. І гэта вуглавы на карысць Баранавічу. Ну, у нас тым часам Ілля Бандарэнка вяртаецца з зоны размінкі, магчыма, будзе рыхтавацца ў Астраўца замена. І гэта тая замена, якую мы з вами ўжо спрабавалі прадказаць. Падача ў штрафную не праходзіць яна. Хто будзе першы на падборы? На падборы баранавіцкія футбалісты. Галуза на партнёра гуляе. Зноў жа Галуза! І не забіваюць Баранович у гэтым эпізодзе. І яшчэ адзін вуглавы ратуе Станіслав Болдыш і абарону сваю каманду. Ну, у нас тым часам яшчэ адзін корнер. Некрашевіч. Перадачу низом выконвае на Лук'янова, зноў жа Некрашевіч. Падача не праходзіць, Лук'янов на падборы, зноў Некрашевіч. Катляроў. Не праходзіць і гэтая перадача. І вось перахоп ад Астраўца, гэта Ясін Барай, сам ён па фланзе прорываецца, спрабуе выйграць хуткасную дуэль у Васіленкі і у Катлярова. І для Александра гэта жоўтая картка. Зрыў перспектыўнай атакі. Збіў ён з ног Александра, збіў яго з ног Александр Катляроў, і эмоцыі ад мараканца мы з вами бачым. Максіма Лотыша будзе мяняць Ілля Бандарэнка, і будзем мы глядзець за гэтым маладым форвардам. Што тычыцца яго статыстыкі, то у Максан першай лізе Бандарэнка яшчэ не адзначаўся, але ж паспеў забіць у Кубку Беларусі, зрабіўшы гэта ў вароты віцебскага газавіка, прадстаўніка трэцяга па моцы дывізіёна. Но у нас пакуль што стандарт на карысць Астраўца. Максім Лотыш і яго, як кажуць у баскетболе, last dance. Рыхтуецца Лотыш. Много футбалістаў у белых цішотках у штрафной. І ідзе падача, трапляе футбаліста ў мурку.
І Барановичы спрабуюць у сваю атаку выйсці, але ж там Іван Таўкачоў тактычна парушае правілы. І замена ў складзе Астраўца. Адбываецца, Лотыш саступае месца Бандарэнку. Будзем глядзець мы за дзеяннямі маладога нападаючага. Максім Лотыш ідзе адпачываць, не скарыстаўся ён апошняй магчымасцю са стандарта. І будзем глядзець мы за тым, як зменіцца Астравец у першую чаргу тактычна, у першую чаргу па расстаноўцы ў атацы. Бачым мы, што Бандарэнка пакуль што застаецца адзіным форвардам. І нібыта Астравец перабудоўваецца ў 4-2-3-1. Але ж паназіраем. І будзем назіраць за дзеяннямі Барановичаў, якія зараз у атаку выходзілі. Але ж гэтай атакай не скарысталіся. Белашевіч адгуляўся з Кандратовічам, той далей у край. І гэта аут на карысць Барановичаў. 1900 чалавек на матчы ў Барановичах, удар па воротах. Ну і гэта вельмі сур'ёзныя лічбы не толькі для першай лігі, але і для эліты. І вось такія насамрэч цікавыя лічбы. Тым часам Астравец пачынае ад сваіх варот. І будзем глядзець мы за разгортваннем атакі каманды. І Трацяк аут для яе зарабляе. Валавік, Трацяк наперад. Катляроў на падборы, перакідвае Сямёнова, але ж вяртае сваёй камандзе мяч Юрый Валавік. Перавод на супрацьлеглы край. Зноў жа Валавік. Знаходзіць перадачы Бандарэнку, зноў Валавік. І перадача, але ж не ў тую зону, дзе Бандарэнка знаходзіўся. Пяроў. Моцна пачынае. Шашко выйграе паветра. Валавік на падборы. Таўкачоў вядзе барацьбу за мяч, але ж выпускае яго па-за межы поля. І Баранович у атацы. Ёсць магчымасць у Лук'янова прабіць. І робіць ён гэта літаральна у міліметрах ад створа. Небяспечна было. Але ж глядзім далей. Трацяк. Сакалоўскі. Перадача ў бок Сямёнова не праходзіць. І разганяецца цяпер ужо атака Барановичаў. Зноў жа праз Лук'янова. Той у цэнтр спрабуе згуляць. І Захар Кандратовіч у падкаце дзейнічае. І у нас з вами далей будзе працягвацца гульня пасля аута. Трацяк выбівае мяч па-за межы поля. Яшчэ адзін аут на карысць Барановичаў. Зноў жа Катляроў будзе распачынаць гульню з гэтага стандарта. Галуза. На падборы Лапун. Гуляе ён на Лук'янова. Катляроў. Зноў жа Лук'янаў. Працягваецца атака Барановичаў. І ёсць перадача ў бок Галузы ў цэнтр.
І парушае Дмітрый правілы, ці то ў галкіпера, ці то ў палявога футбаліста ён там гуляе, але зваліліся на газон абодва. І цяпер будзе Астравец сваю атаку рыхтаваць. Ну а Барановичы будуць рыхтаваць замену. Адпраўляецца за адзін з асістэнтаў Романа Кірэнкіна да чацвёртага арбітра. Але пакуль я не бачу, хто з футбалістаў чыгуначнікаў з'явіцца ў нас на футбольным полі. Чыгуначнікі за стадыёна. Стадыён у нас усё ж такі Лакаматыў, ну а Барановичы як горад, велізарны чыгуначны вузел. Дмітрый Ціхаміраў з'яўляецца ў нас на броўцы, яшчэ адзін нападаючы. І будзем глядзець далей за падзеямі нашага матча. Астравец тым часам у нас у атацы, але ж перахапляць мяч Барановичы, закід не вельмі ўдалы. І Матвей Сакалоўскі распачынае яшчэ адзін наступ сваёй каманды. Бара спрабаваў перагуляць Катлярова, перагуляў сам сябе. Ну а Артём Трацяк адразу ў барацьбу ўключаецца. Таксама ўключаецца і барацьба, і Бара, і Ілля Бандарэнка. І Дмітрый Ціхаміраў выходзіць на замену. Але ж пакуль што і не выходзіць. Цікавая сітуацыя. Павінен ён быў мяняць Арсенія Жукоўскага, але іншае рашэнне прымае Роман Кірэнкін. Ну а мы будзем глядзець далей за тым, што будзе адбывацца на полі. Звальваецца на газон футбаліст Астравца. Гэта парушэнне правілаў з боку Барановичаў. Ну а мы чакаем лёсу Дмітрая Ціхамірава. Пакуль што трымае яго на лаўцы Роман Кірэнкін. І перакладаецца ў нас замена на табло. З'явіцца ў нас зусім іншы футбаліст, але падвойная замена. Такое пачуццё рыхтуецца, бо Ціхаміраў у нас застаецца. Ну а другі футбаліст, які з'явіцца на поле, гэта Тимофей Барановскі. Выхаванец школы мінскага Дынама. Падача. Выбіваюць мяч па-за межы штрафной футбалісты Барановича. Яшчэ адзін закід ад Кандратовіча. Барацьба тут за мяч працягваецца. І Александр Катляроў моцна выбівае мяч туды да трыбун. І рыхтуецца у нас падвойная замена. Першая, гэта тое, што ўжо было анансавана. Выхад Дмітрая Ціхамірава замест Арсенія Жукоўскага. Ну а Александр Катляроў саступае месца Тимофею Барановскаму. Будзем глядзець за тым, у першую чаргу, як Барановскі сябе праявіць. Сур'ёзнае яго выпрабаванне, барацьба з Ясінам Бара. Вельмі яскравым футбалістам на дрыблінгу. Ну а што тычыцца Ціхамірава, гэта нападаючы, які мінулы сезон правёў у складзе футбольнага клуба Оршча. Быў яго ў партфоліо яшчэ і Слонім, але ж зараз ён з'яўляецца футбалістам Барановича. Выходзіць на поле новыя футбалісты. З'яўляецца Катляроў на лаўцы запасных, ідзе на лаўку і Арсеній Жукоўскі. Вось Станіслав Болдыш праверыў, наколькі крэпкая галава у яго суперніка, у Дмітрыя Галузы. Але ж ледзь не памыліўся ў перадачы галкіпер. І Астравец у нас з вамі ў сваёй атацы. Сямёнаў, закід у бок Бара. Але ж не зачапіўся Ясін за мяч. І 73-я хвіліна у нас з вамі ідзе.
До рэчы, скончылася у нас яшчэ адна гульня. І можам мы падводзіць вынікі сустрэчы ў Доўбізне. Ніва атрымлівае валявую перамогу, дзякуючы галам Пампухі і Федарцова. Астравец, дарэчы, у сваёй атацы, гэта Ілля Бандарэнка. Ён аддае перадачу ў штрафную, збіваюць з ног футбаліста Астраўца. І гэта пенальці, шаноўнае гаспадарства. Гэта пенальці ў вароты Баранавічаў. Вось так, ніхто не чакаў, ніхто не выглядаў гэтага эпізоду, але памыліўся ў абароне Ягор Лапун, які ў першым тайме крычаў: «Запішыце мне галявую». Вось калі зараз Ясін Бара здолее перагуляць Даніла Пярова, то Ягору Лапуну антыгалявую перадачу можна будзе запісаць, але пенальці гэта такая справа, якую трэба яшчэ рэалізаваць. Тут і мадрыдскі Рэал можна ўзгадваць, і адзін з апошніх тураў чэмпіянату Беларусі ў межах вышэйшай лігі. Но мы будзем глядзець за Ясінам Бара, які супраць Даніла Пярова выходзіць і рыхтуецца мараканец згуляць супраць беларуса. Бара супраць Пярова, Пяров супраць Бара. Удар мараканца 1-1. Зраўнівае лік Астравец і вяртаецца ў гульню. Ведаеце, як казаў ужо, можна сказаць, мэтр расійскага каментатарскага цэха Владимир Лапкіс, пайшла цёпленькая, шаноўнае гаспадарства. Астравец зраўнівае лік, і гэта 1-1. Вось так вяртаецца ў гульню каманда Юрыя Каратая. І у нас з вамі нічыя. Будем глядзець далей. У першую чаргу за тым, што будуць рабіць Баранавічы. Матвей Сакалоўскі правілы парушае, зарабляе жоўтую картку. І вось так зраўніваецца лік у нашым супрацьстаянні. Ілля Бандарэнка гэтую атаку, можна сказаць, распачынаў. Найшоў перадачы партнёра, якому проста ў ногі закаціўся Ягор Лапун. Стандарт для Баранавічаў. Лук'янаў падае. Болдыш на выхадзе і забірае мяч нібыта пальчаткамі-магнітамі у рукі. Баранавіч зноў жа спрабуе другім тэмпам сваю атаку разгарнуць. Лапун, перадача ў край. На гэтым краі дзейнічае у нас Дмітрый Некрашевіч. Моцны закід на партнёра. Выходзіць мяч па-за межы поля. Гэта удар ад варот. Ад Дмітрая Ціхамірава мяч пайшоў. І у нас з вамі 1-1, шаноўнае гаспадарства. Дарэчы, калі зазірнуць у гісторыю супрацьстаяння гэтых каманд, то мы з вамі адзначым вельмі цікавую рэч, што апошні раз у нічыю яны гулялі ў 2023 годзе 11 жніўня. І адбылося гэта менавіта ў Баранавічах. Другая нічыя прыйшлася на Кубак Беларусі 2021 года. І там сустрэча скончылася 1-1. Па пенальці былі мацнейшыя Баранавічы. 4-1 тады выйгралі яны гэтую серыю. Ціхаміраў. У нас, дарэчы, 10-е супрацьстаянне паміж камандамі у гісторыі, улічваючы і Кубак, і другую лігу, і першую лігу. І што тычыцца таго, што адбываецца на поле, пакуль звярнуліся мы да статыстыкі, у нас парушэнне правілаў. Баранавічы зарабляюць яшчэ адзін стандарт. І будзем глядзець далей за падзеямі. Зноў жа Лук'янаў. Рыхтуецца гэты стандарт выканаць.
Гучыць свісток арбітра, падача, але ж гэта падача без адрасу. Вельмі эмацыйна падзеі апошніх хвілін успрымае трэнерскі штаб Романа Кірэнкіна, і, магчыма, вось гэта эмацыйнасць можа згуляць і супраць Барановичаў. Тым часам закід у бок Бандарэнкі здымае гэтую перадачу Карпеня. Кондратович на падборы захоўвае мяч у гульні, атрымлівае па нагах ззаду, і гэта парушэнне правілаў. Насамрэч, сумна глядзець вось на такія сутыкненні, асабліва ведаючы, што Кондратович ужо атрымліваў сур'ёзнае пашкоджанне, ляжыць пакуль што нават па-за межамі газону футбаліст Астраўца, але ўздымаецца на ногі, і баранавіцкія футбалісты зараз прывозяць стандарт да сваіх варот, насамрэч. Яшчэ нядаўна яны выконвалі стандартнае становішча каля варот супернікаў, але ж цяпер у нас стандарт каля ворот Барановичу. Подача на далекую стойку, але ж тут и Белашевич. Да мяча не поспел. Сыходзіць он па-за межы поля. И гэта удар ад ворот. Пяров отправляе мяч у центр поля. Тихомиров там за яго чапляецца. Лапун. Толкачоў барацьбу уступае, не дазваляе супернікам адразу у атаку збегчы. І вось такі падкат ад Владислава Белашевича, жоўтая картка абаронцу Астраўца. І стандарт для Барановичаў. Рыхтуецца у нас стандартнае становішча. Падача будзе. Зачапіліся за мяч барановіцкія футбалісты, але няма удара па варотах. Астравец на падборы. Вось такі выхад у атаку. Ясін Бара з мячом сустракаецца ў зоне цэнтральнага кола. Трацяк адразу уключаецца на пазіцыю вінгера. Бара пракідывае праз Кірко, спрабуе на дрыблінгу яшчэ аднаго суперніка прыбраць, але прайграе барацьбу. І тут Лук'янаў уключаецца ў атаку, аддае перадачу на партнёра, супраць яго Кондратович, збіваюць знов футбаліста Барановича Дмітрия Некрашевича, і Кондратович жоўтую картку зарабляе. Много пайшло жоўтых картак, дарэчы, ад Дзяніса Васкабойнікава, а у нас патрэбная дапамога для футбаліста Барановича, які уздымаецца на ногі. Выходзіць доктар. Выходзіць у нас доктар. Яшчэ адзін стандарт. І 81-я хвіліна. А ўсё цікавае настолькі пачынаецца. Размінаюцца, дарэчы, футбалісты Астраўца у зоне размінкі. Тым часам адбіваецца іх каманда ад стандарта. Перахапляе мяч. І Ягор Сямёнаў выводзіць яго на палову поля супернікаў. Вось гэтай перадачай Толкачоў паляцеў наперад. Іван Толкачоў. Ёсць і Бандарэнка, ёсць і Бара. Бандарэнка з мячом сустракаецца. Толкачоў. Удар па варотах. І Пяру мяч у рукі забірае з другой спробы. Пераскочыў ён там Івана Толкачова. Пакуль бег выносіць мяч наперад. І Цібафей Барановскі на Тихомирова гуляе. Вось адгуляліся паміж сабой два футбаліста, якія выйшлі з лаўкі запасных. Тихомиров. Сакалоўскі супраць яго аддае перадачу. Бандарэнка змясціўся у нас у абарону. І вось Белашевич выбівае мяч куды падалей ад сваёй паловы поля. І пайшло па трыбунах Барановича. Патрэбная камандам падтрымка. Ну, а у нас апошнія 10 хвілін асноўнага часу распачаліся.
Ну, а мы тым часам скажам, што чакае каманды ў наступным туры, туры нумар 15, які адбудзецца пасля Дня незалежнасці. 6 ліпеня барановічы згуляюць з Мінскам 2. Астравец на сваім стадыёне 4 ліпеня будзе прымаць Гомель 2. Што тычыцца наступнай хатняй сустрэчы барановічаў, то яна будзе прымаць Ліду 19 ліпеня пасля перапынку на матчы. Пасля невялічкага перапынку будзе згуляны у нас там 11-й перанесены тур і матчы Кубку Беларусі. Што тычыцца Астраўца, то пасля перапынку каманда паедзе ў Пінск. Вось такая у нас карціна падзей. Ну а мы чакаем таго, што далей будзе адбывацца на футбольным полі. Збіваюць Мацвея Сакалоўскага зноў. Галуза локцем згуляў у твар суперніку. Не пабачылі гэтага арбітры. І Дмітрый Галуза з гэтага эпізоду сыходзіць без пакарання, хаця насамрэч такі эпізод можа цягнуць за сабой і прамую чырвоную картку. Што тычыцца, дарэчы, Кубку Беларусі, казалі мы пра гэты турнір. Астравец згуляе са Слуцкам. Барановічы будзе чакаць сур'ёзнае выпрабаванне у суперніках у іх Віцебскі МЛ. Ну а нас тым часам стандарт. Аут на карысць барановічаў. Ціхаміраў адгуляўся з лапуном. Працягваецца атака барановічаў. Астравец у меншасці дзейнічае. Вось так вымушаныя футбалісты зялёна-белых мяч выносіць. Ясін Бара там таксама адпрацоўвае у абароне. Бараноўскі чакае. Сакалоўскі права на вяртанне у гульню. І ўсё ж такі не так усё страшна, у плячо яму патрапіў Дмітрый Галуза, але ж адстаўлены локаць быў у нападаючага барановіча, і тут можна было б насамрэч і спыніць гульню, як мінімум даць уключыцца медыкам адразу. Але ж дуралекс сэдлекс, як казалі ў старажытным Рыме, закон сурова, але гэта закон, і калі закон пакідае без пакарання футбаліста, то ён без яго і застаецца. Ну, у нас тым часам Баранович у сваёй чарговай атацы, і Станіслав Болдыш ратуе сваю каманду. Но у нас усё больш і больш гледачоў. 648 чалавек. І пайшоў у нас закід ад Станіслава Болдыша, але закід дакладна ў рукі Данілу Пярову. Моцна арбітр, моцна галкіпер. Адпраўляе мяч наперад. Аут на карысць барановічаў. Барановскі. Ціхаміраў. Сустракаецца Дмітрый з мячом. Гуляе на Галузу. Яшчэ адзін Дмітрый. Перадача. На мяжу штрафной адпраўляе Галуза мяч. Зноў жа з ім сустракаецца. Цяпер падае. І павінен уздымацца на ногі Дмітрый Ціхаміраў. Паказвае арбітр. Не хапае гэтага кантакта для таго, каб паставіць пенальці. Далёка мяч ішоў ад барацьбы. Ну, калі б вялі барацьбу з такім кантактам футбалісты, то, магчыма, мы пабачылі яшчэ адзін 11-метровы. Кондратович вядзе барацьбу за мяч на палове поля супернікаў. Ляжыць на газоне што адзін футбаліст, што другі. Ну, а тым часам Ясін Бара атрымлівае у нас па нагах без парушэння правілаў, і Ціхаміраў будзе разганяць атаку сваёй каманды. Кондратович таксама уздымаецца. І патрэбна яму яшчэ пэўны час, каб дакладна аднавіцца. Валавік, якім адкатам дзейнічае Юрый. Бара
Супраць яго Барановскі, перадача ў бок Бандарэнкі, Бандарэнка пацягнуў па фланзе, няма падтрымкі ў Ілі, але сам будзе ён цягнуць, сам мяч трымаць, чакаць гэтай самай падтрымкі. Бара. І парушэнне правілаў Ясін дапускае на палове поля супернікаў. Пяро адразу рыхтуецца мяч у гульню ўвесці. Герман Жарнасек у нас з'явіцца на футбольным полі. Футболіст, які таксама атрымліваў пашкоджанне, вярнуўся у заяўку каманды. І вось зараз ён у нас выходзіць на апошнія хвіліны гэтага матча. Магчыма, каб дапамагчы камандзе утрымаць гэты вынік. Магчыма, каб дапамагчы сваёй хуткасцю наперадзе. Ну а тым часам Барановіч у сваёй атацы. Разгортваецца наступ каманды. Паляцелі ў нас тут ужо і нейкія пакеты на поле, нейкай, магчыма, бліжэйшай сметніцы. Ну а тым часам у нас вуглавы на карысць Барановіча выдаецца права астраўцу на замену. Герман Жарнасек выходзіць на футбольнае поле замест Захара Кондратовіча. Атрымаў ён там невялічкае пашкоджанне ў перадапошнім эпізодзе. І гэта магчымасць для Юрыя Каратай зберагчы аднаго з ключавых футбалістаў. Ну а зараз на поле з'яўляецца Герман Жарнасек. Падача ў штрафную. Удар па варотах ад Барановіча. Ідзе мяч міма. Ну, у нас 3 хвіліны будзе дададзена да асноўнага часу. Выкладае менавіта гэтую лічбу асістэнт рэферы. І будзем глядзець мы за падзеямі нашай сустрэчы яшчэ 3 хвіліны 40 секунд. Насамрэч, лагічнае рашэнне. Былі ў нас і замены, і паўзы на атрыманне меддапамогі, і многа іншай, замены, канешне ж, і пенальці. Ну, але дадаваць больш да гэтай гульні насамрэч не вельмі лагічна. Мікіта Качур ідзе ў нас з зоны размінкі. І апошнія секунды асноўнага часу у нас скончыцца. Герман Жарнасек. Подкатішча. І жоўтая картка ад Дзяніса Васкабойнага. І у нас стандарт на карысць Барановіча. Рыхтуецца Даніла Пяроў да выканання гэтага стандарта, але не ўсе футбалісты Барановіча ўжо ў штрафной. Падача. Барацьбу Барановічы выйграюць, прабіваюць па варотах і прабіваюць міма. Рыхтуецца у нас Станіслав Болдыш увесці мяч у гульню. І ўжо практычна хвіліну з 3 дададзеных каманды правялі на полі. І у нас замена ў складзе астраўца. Рыхтуецца Сцяпан Гоманаў. Замест Ясіна Бара на поле выйдзе. Узмацненне атакі. Свежыя ногі. Чаго астраўцу, магчыма, ўжо і не хапае наперадзе. Бара. Аут зарабіў на карысць сваёй каманды. І замена у нас рыхтуецца. Ясін Бара ідзе адпачываць. Зраўняў ён лік сённяшнім матчу з пенальці. І Сцяпан Гоманаў з'явіцца на футбольным полі. Падлічвае, колькі Бара сыходзіць па-за межы зялёнага газону Дзяніс Васкабойны. І гэты час будзе дададзены да дададзенага ўжо часу. Ну, у нас далей разгортваюцца падзеі на палове поля гаспадароў.
І вуглавы Астравец зарабляе на сваю карысць. Рыхтуемся мы до стандарта. І прыкладна 40 секунд застаецца у нас да сканчэння часу дададзенага. Ну, у нас тым часам рыхтуецца падача. І гэта, насамрэч, лёсавырашальны момант для астраўчан. Могуць яны і забіць. Могуць атрымаць контратаку. Падача Пяроў! Просто выцягвае мяч зараз з галавы суперніка. І Баранавічы лятуць наперад. Ёсць магчымасць у каманды яшчэ контратаку правесці. За кошт таго часу, што Ясін Бара сыходзіў па-за межы поля, закід наперад, здымаюць гэты закід футбалісты Астраўца. Аут на карысць Баранавіча, увялі яны гэты мяч у гульню. І стандартнае становішча на карысць Баранавіча. Астравец мяч перахапляе, ляціць у сваю атаку, і гэтую атаку арбітр перарывае. 1-1 у сённяшнім матчы. Астравец і Баранавічы падзяляюць пункты. На гол Владлена Аникеева з пенальці адказаў Ясін Бара. Ну а мы будзем развітвацца. Для вас працаваў на гэтай гульні каментатар Беларускай федэрацыі футбола Іван Міцкевіч. Бывайце здаровы, сачыце за футболам і пабачымся мы з вами на матчах беларускага футбола.